калі я пачынаў, гэта была эпоха барацьбы. Гэта была эпоха нацыянальнага і сацыяльнага адраджэння ў Савецкім Саюзе. І, безумоўна, тэма змагарства, яна была абсалютна натуральнай. І гэтая тэма страціла свой сэнс 27 жніўня 91 года, калі паўстала незалежнасць. І тэма змагарства, яна стала абсалютна нейкай недарэчнай. А у мяне было там 10 тысяч альбомаў, нашпігаваных такімі змагарскімі тэкстамі, што там папросту это была клініка. Я взяў слоўнік Ластоўскага 24 года, які напоўнены рэгіяналізмамі. Я клаўся спаць, і побач са мной быў нататнічак. Я сярод ночы прачынаўся і запісваў нейкую бязглуздзіцу, якая мне прыснілася. Мае тэксты гэта было абсалютнае эксперыментаванне са словам. Там ужо панятак сэнсу ён быў такі другасны. Першае было само слова. А што з гэтага атрымоўвалася, ці ўвогуле атрымоўвалася, гэта ўжо іншая справа. І вось «Немень» альбо «Сомнамбулізм» гэта вось песні той пары. Быў пераломны момант у Беларусі, у палітыцы беларускай і сусветнай, і ў суседзей, у той жа Расіі. І гэты вось няўдалы марш, паход Лукашэнкі на Маскву. Але ўсё гэта ў пэўны час выглядала вельмі сур'ёзна. І нейкія такія перспектывы маляваліся развіцця падзей ва ўсходняй Еўропе былі вельмі змрочныя насамрэч. І таму вось паўстаў гэты альбом з такой безапеляцыйнай назвай «Трэцяя вайна». Я заўсёды уяўляў сабе нейкую музычную сваю дзейнасць. Гэта дзейнасць, калі я буду здольны не толькі нешта сыграць, але яшчэ нешта і сказаць. І калі вось я ўжо быў дастаткова дарослы, калі пачаў сам ствараць тэксты, то ў мяне ўжо было светаадчуванне больш-менш сфарміраванае. І проста яшчэ час такі быў нацыянальнае адраджэнне. Проста хацеў заявіць, што я вось тут на гэтай зямлі і вось на гэтай мове. Жніўны дзень на вуліцы бязлюдна. Дзвярэй, толькі певень млявы і марудны кліча частаваць сваіх курэй. Бабка спіць ля хаты пад кустамі і цялё чырвонае ў смак. Мокрымі ружовымі губамі ёй жуе стракаты андарак. Жніўны дзень, жніўны дзень. Ёсць праблема сярод рок-н-ролу беларускага, і асабліва гэта праблема востра стаіць зараз. Праблема ў музычнай неадукаванасці. І праблема ў тым, што любы маскоўскі рокер альбо піцерскі, ён калі пачынае граць, ён за спіной адчувае такую моцную ідэйную падтрымку, ДДТ, кіно, а беларус, музыкант, нейкі музыка малады, ён не адчувае ўвогуле за спіной ніякай вось ідэйнай падтрымкі.
Потому что у нас все отбывается на ровном месте з нуля і у ноль і заходзіць. У нас адсутнічае пераемнасць. І гэта праблема. Адсутнічае пераемнасць, адсутнічае сістэма аўтарытэтаў. Сюды вяртаюсь увесь час. Гэта месца помніць нас. Хвоя ў смутку не змарухнуць. Слёзы з бурштыну па нас льюць. У нас даўно ўжо выпуск дыску гэта абсалютна бессэнсоўная рэч, потому што ну і выпусцілі, і гэтыя дыскі ляжаць недзе. Дыскі трэба прадаваць. Музыкаў павінны недзе ўвесь час чуць людзей і бачыць. У нас іх не чуюць і не бачаць нідзе. Ні на радыё, ні на тэлебачанні, не на канцэртах. Таму што там, калі чалавек зрабіў там 3 канцэрты за 3 гады, гэта ні пра што. А тая палітычная воля, якая зараз ёсць, яна цалкам задаволеная тым, што адбываецца, і гэта проста такая звычайная рэч. Контроль за громадством. Не гуди, размысля, милый, милый, как затонула виспа, жадай на столяк. Бател откаркує, милый, милый, как протягнется руя, жадай на столяк. Зашитую сигуша, сыновали президент, зашитую сигуша, сыновали президент. Палітыка гэта як надвор'е. Гэта рэч, на якую я не магу паўплываць. Я магу, калі дождж, я магу ўзяць парасон. Альбо ўвогуле не выходзіць. Палітыка гэта такая штука, там вось людзі там займаюцца. Калякіна, мне смешна на яго крыўдаваць. Яшчэ адзін з маіх прынцыпаў такіх, жыццёвых. Гэта не мець стасункаў з неадэкватнымі людзьмі.